Магазин мэблі і гаспадарчых тавараў Алеся працягвае ўдзельнічаць у акцыі «Кожная пятніца – роднае сваё». І на гэты раз яны прадставілі тавары беларускай вытворчасці, прысвечаныя пачатку дачнага сезона. Як падрыхтаваць дачу да сезона без лішніх клопатаў? Супрацоўнікі Алесі перакананы, дапаможа родная беларуская. Тут і драўляныя лавы, і побытавая хімія, і нават інструменты. Усё гэта айчынная вытворчасць. Акцыя «Кожная пятніца – роднае сваё» дае магчымасць набыць патрэбныя рэчы са зніжкай. Добрый дзень! Вітаем вас у магазине Алеся. Сёння вашай асабістай увазе хочацца прадставіць тавары прадпрыемства завода скабяных вырабаў, які знаходзіцца ў горадзе Магілёве. З надыходам дачнага сезону, як ніколі актуальна набыць аблегчаныя лапаты, граблі, рыхлільнікі, плуг-акучнік, культыватар, пласкарэз для бульбы. Таксама можна набыць падстаўкі для кветак для ўпрыгожвання вашага падворка. Пасля плённай працы, каб падсілкавацца, можна пажарыць шашлычок на генеральскім мангале, прынесці да яго дроў у прыгожых дроўніцах кованых. Таксама можна набыць качаргу, шуфаль, шчотку, прысесці на лаўку альбо ў крэсла-качалку, папіць гарбаты ці кавы за сталом, пагушкацца на арэлях. У рамках акцыі «Кожная пятніца – роднае сваё» на вырабы з каванымі элементамі сёння, 17 красавіка, і заўтра, у суботу, дзейнічае зніжка 5%. Сардэчна запрашаем!